Наши паважаныя чытачы, у гэтым годзе мы адзначаем 115-гадовы юбілей знакамітага класіка беларускай дзіцячай літаратуры Васіля Віткі. Васіль Вітка нарадзіўся 16 мая 1911 года ў вёсцы Еўлічы Слуцкага раёна Мінскай вобласці. Імя пісьменніка займае пачэснае месца сярод лепшых майстроў літаратурнага слова Беларусі. Яго талент яскрава праявіўся ў розных творчых напрамках: драматургія, паэзія, публіцыстыка, крытыка, пародыя. Але ж найбольш выразным ён быў у паэтычных творах для дзяцей. Не адно пакаленне беларусаў з захапленнем чытае і вучыць творы Васіля Віткі, разам з ім адкрывае сакрэты роднай зямлі. Азбука Васі Вясёлкіна. Гэта кніга «Жывая мова», трапныя выразы, займальныя вобразы, навука без павучання. Калі возьмецеся чытаць яго азбуку Васі Вясёлкіна і іншыя вершаваныя казкі, не толькі вывучыце алфавіт, але і прыдбаеце цудоўны настрой і добрых сяброў. Прыгоды Васі Вясёлкіна. Гэта кніга для тых, хто любіць прыроду і падарожжы. З героем кнігі Васем Вясёлкіным не засумуеш. Ён ведае, свет цудоўны, а той, які пачынаецца ад роднай хаты, самы незвычайны. Выпраўляйцеся разам з Васем Вясёлкіным у госці, спачатку да буслоў у Буслянку, а пасля і да цара Зубра у Белавежскую пушчу, і самі пераканаецеся. Вася Вясёлкін сам даведваецца шмат цікавостак і дзеліцца з тымі, хто любіць чытаць, а ў моўную скарбонку назапашвае сакавітыя словы, з якіх саткана мова твораў Васіля Віткі. Шчыгол-флейтыст. Кніга вершаў пра птушак. Яркія ілюстрацыі Надзеі Барай дапамогуць маленькаму чытачу уявіць герояў і даць волю уласнай фантазіі. А пасля з новым імпэтам пачаць даследаваць прыроду роднай Беларусі і ўслухоўвацца ў галасы птушак. Бо менавіта птушкі – героі гэтага зборніка: амялушка, гарыхвостка, жаўна, круцігалоўка, крыжадзюк. Не ўсе дарослыя пазнаюць іх, убачыўшы ўжывую, а вершы Васіля Віткі дапамогуць дапоўніць імёны крылатых стварэнняў яркімі вобразамі. Кніга Васіля Віткі «Чытанка-маляванка» уваходзіць у скарбонку беларускай літаратуры для самых маленькіх. Не адно пакаленне дзяцей, дзякуючы гэтаму зборніку, авалодала граматай, далучылася да любові, чытання і роднага слова. Кніга складаецца з розных жанраў. Сюжэты і запамінальныя рыфмы не пакінуць абыякавым ніводнага юнага чытача. Урокі роднага слова – вось і гэта кніга з літаратурнай спадчыны пісьменніка, своеасаблівы падручнік роднага слова, чароўнага, мілагучнага і шматфарбнага. Чытайце кнігі Васіля Віткі, бо яны дораць радасць учарашнім, сённяшнім, заўтрашнім пакаленням юных чытачоў Беларусі. Чакаем вас у бібліятэках нашага раёна.